У чым жаночае шчасце? На гэтую тэму мы разважаем з маёй сённяшняй суразмоўцай, пісьменніцай і педагогам Ольгай Шпакевіч. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Ольга Тимофеевна, ну вось, наколькі я ведаю, палеская дзяўчына прыехала вучыцца у Мінск, у педагагічны інстытут і адразу засталася ў Мінску. Так. І ўсё-такі не было размеркавання на радзіму ў нейкія іншыя гарады. Было размеркаванне, як заўсёды, па ўсёй рэспубліцы, але ў той год нашы выкладчыкі папрасілі пакінуць лепшых спецыялістаў у сталіцы для выкладання беларускай мовы на адпаведным узроўні. Чаму? Таму што ўсе раз'язджаліся па вёсках, а мои аднакурснікі все з вёсак былі адна толькі з горада Ліды. І атрымлівалася, што беларускую мову выкладалі настаўнікі іншых спецыяльнасцей. І такім чынам 10 чалавек нас пакінулі ў Мінску. І я ўжо друкавалася ў маладосці, ў рэспубліканскіх газетах, і мне выкладчыкі сказалі: лепш заставайся ў Мінску, тут трэба будзе друкавацца табе. І я паслухалася. Ну і вот столькі гадоў у школе, як вы гаварылі, 78-го года, так? 78 года. Вы са Столінскага района. Так. Я добра ведаю, што на Палесе размаўляюць на такой своеасаблівай палескай мове. Вы памятаеце такую мову яшчэ? Ну, конечно, мы з мужам дома заўсёды размаўлялі па-нашаму. Чаму? Таму што яна вельмі багатая наша мова. У ёй захавалася многа старажытна-беларускіх слоў. І калі мы ўспаміналі нейкае старажытнае слова, мы радаваліся, таму што яны заўсёды трапныя былі. І ў мове беларускай такіх якраз няма. Дарэчы, у некаторых вершах я ўжываю такія словы, я раблю зноску, каб зразумела было, і лічу, што гэта правамерна, бо такім чынам наша беларуская мова збагачаецца. А беларускую мову як вы полюбілі? Я чула песні, у нас спявалі беларускія песні, даяркі, едучы з дойкі, заўсёды спяваюць вечарам. Але вялікі ўплыў на мяне аказала настаўніца беларускай мовы. Яна была вельмі хорошым спецыялістам. Я сядзела за апошняй партай, ну, 4-й па ліку, але у вёсы это была ўжо апошняя парта. І яна ў канцы урока сказала: вось дзяўчынка увесь час руку паднімае з апошняй парта, як тваё прозвішча? Яна мне паставіла ў канцы урока 5. Яна нам расказвала, прычым на правільнай такой багатай беларускай мове. І мне вельмі спадабалася. І я вершы пачала пісаць. Вучні, напэўна, цікавіліся, ці праўда, што іх настаўніца вось можа размаўляць на беларускай мове, ідучы ў краму, размаўляючы з другімі людзьмі. Цікавіліся пастаянна. Іх гэта здзіўляла. Яны падыходзілі да мяне на перапынку і пыталіся: а вы дома гаворыце па-беларуску? Акрамя таго, я размаўляла з калегамі, неважна, які прадмет яны выкладалі, з іх бацькамі размаўляла па-беларуску, бацькоўскія сходы праводзіла па-беларуску, і план пісала на беларускай мове. І яны заўсёды пыталіся і здзіўляліся, што я размаўляю па-беларуску. Але затое яны таксама стараліся са мной размаўляць па-беларуску нават на перапынку. І мяне гэта радавала, таму што моя задача была все-таки прывіць любоў да нашай роднай мовы, бо яны, ну, мала дзе чулі, і тым больш не размаўлялі. Вось. І гэта я лічыла сваім абавязкам прывіць любоў да роднай мовы, таму што я пастаянна падкрэслівала, якая наша мова прыгожая, багатая, што яна займае другое месца ў свеце па прыгажосці пасля італьянскай, прыводзіла аргументы, па якіх прыкметах вучоныя ЮНЕСКО вызначылі гэта. Вы заўсёды запрашалі на сустрэчу пісьменнікаў. Запрашала я даўным-давно, быў Мікола Трафімук. На жаль, яго няма. А ён, оказывается, з Брэшчыны. І я не ведаю, як... Я ведаў яго.
вы яго ведалі. І калі я даведалася, што гэта мой зямляк, а ў Мінску, неважна з якога раёна Брэшчыны, ўсё роўна зямляк, я яго запрасіла да сябе ў школу. Нават адміністрацыя прыйшла паслухаць. І вучні былі такія радыя, шчаслівыя, што жывы пісьменнік, то яны бачаць прозвішча ў падручніку, а то жывы пісьменнік прыйшоў. І пасля гэтага, калі мяне прынялі ў саюз пісьменнікаў, тады мяне папрасілі папрацаваць у гімназіі, таму што настаўніца сяроднаўчальнага года сышла і не маглі знайсці жадаючых настаўнікаў працаваць. І тады я пачала запрашаць пісьменнікаў і празаікаў, і паэтаў. Допустим, у класы 5-6 я запрашала Зэкава. У старэйшыя класы Георгія Марчука, Саверченку Івана Васильевича запрашала. Хоць ён не паэт, не пісьменнік, але ў 9 класе яго прозвішча на кожнай старонцы. А падручнік дзецям цяжка даецца. Скажам, гэта ж не мастацкі твор, а крытыка, аналіз. А паколькі яны ўжо ведаюць аўтара, які часта сустракаецца, ім лягчэй, ім цікавей. Бунта Тамару Петровну я запрашала, і для мяне самой было вялікае свята, калі я вучылася ў педінстытуце, а я яшчэ раз паўтаруся, не пабаюся гэта слова, што мне пашанцавала з выкладчыкамі. У нас быў Фёдор Михайлович Янковскі, вучоны пісьменнік. Конечно, гэта славутасць. Так, у нас быў Мікола Мішчанчук, які вершы пісаў. У нас былі вучоныя даследчыкі, прафесары, якія напісалі кнігі для студэнтаў. Михаил Арсеньевич Лазарук, напрыклад. У нас выразнае чытанне выкладаў Андрей Андреевич Калядар з філармоніі. Мы проста шчаслівыя былі. І у нас быў выкладчык, якога мы вельмі любілі, Алексей Владимирович Рагуля. Ён выкладаў літаратуру і вельмі многа нам даў. Цяпер он прафесар. І вось ён якраз запрашаў да нас пісьменнікаў. Алеся Разанова запрасіў, мы былі здзіўлены. Вячеслава Адамчыка запрасіў. А потым аднойчы запрасілі цэлую групу пісьменнікаў. Там былі і Вера Верба, Васіль Зуёнак, Анатоль Грачанікаў, Рыгор Барадулін. Іх было так многа, можа, 2, я ўсіх не пералічу. І мы, студэнты, беглі аўтографы ў іх узяць. А калі вы свой першы верш убачылі надрукаваны? У 9 класе я была. Прычым атрымалася цікавая гісторыя. Я пісала вершы, але нікому не паказвала. Таму што, будуць жартаваць, смяяцца нават некаторыя. А вершы я пісала, у шытачак перапісала з чарнавікоў. І вось калі было 90-годдзе з дня нараджэння Якуба Коласа, у нашай школе наша цудоўная настаўніца беларускай мовы Літаш Ніна Алексеевна ладзіла літаратурную вечарыну. Я напісала верш, якраз прысвечаны юбілею Якуба Коласа. І ў канцы ёсць такія словы: «Сустракаюць у народзе свята недарэмна 90-годдзе з дня нараджэння». Напісала, прынесла настаўніцы, паказала і гавару: «Скажыце, а можна я гэты верш пачытаю?» А яна прачытала: «Ой, цудоўна, чытай». Я прачытала верш, настаўніца не западозрыла нічога, ён быў правільна напісаны. Я адважылася паслаць у раённую газету, якая называлася, яна і зараз ёсць, «Навіны Палесся». Але не адважылася напісаць сваё сапраўднае прозвішча. Я выдуманым прозвішчам падпісалася. Я думала, што ніхто ведаць не будзе, але я ж не ведала, што за верш будзе ганарар. Прыйшоў ганарар. Паштавік не ведае, каму аддаваць. Ён прыйшоў у школу ды кажа: «Таварышы педагогі, падкажыце, каму мне грошы аддаць?» Я ўжо думаў, няма ў нас жа такіх. Можа, з суседняй вёскі хто прыехаў там, даходзяць у нашу школу. І тут настаўніца моя беларускай мовы кажа: «Нясі да Вольгі Шпакевіч, гэта яна». Пасля гэтага я ўжо смела друкавалася па сваім прозвішчам. І заўсёды побач з маімі вершамі былі вершы Леаніда Дранько. Я пачала рэгулярна друкаваць вершы ў «Навіны Палесся», і нават я ўжо друкавала некаторыя нататкі пра сваіх аднакласнікаў, якія пасля 8 класа засталіся ў калгасе працаваць. Потым, калі я паступала, мне далі такую даведачку з раённай газеты, што я актыўна друкавалася.
дапамагло мне гэта паступаць ці не. Ва ўсякім разе я экзамены здала паспяхова. У нас конкурс быў вялікі, і я паступіла. А ў інстытуце у нас была інстытуцкая газета «Савецкі настаўнік». І мы там друкаваліся рэгулярна. Ну, насценная, само собой, газета была, і там друкаваліся. Быў гурток. У гэтым гуртку быў Мікола Шабовіч. У гэтым гуртку была Вера Буланда. Рычард Белячыц быў, Гаранович Віталій, якога, на жаль, уже няма. І мы дружна хадзілі ў гэты гурток, а патрабаванні былі строгія, таму што Рагуля Алексей Владимирович быў патрабавальны кіраўнік. А першая кніжка калі? Першая кніжка, на жаль, пазнавата выйшла. Гэта кніжачка называецца «Ітку. Жыцця Сувоі». Дарэчы, Сувоі – наша палескае слова. Яна выйшла ў 12-м годзе. Калі я ўжо збіралася сысці з работы, потому что я больш за 30 гадоў адпрацавала ў школе. І я вырашыла вершы, якія я сабрала, якія ў мяне ёсць, надрукаваць. У часопісах, там, у газетах друкавалася, зрэдку, дарэчы. Таму што, працуючы ў школе, мне ніяк не ставала часу. І вось, калі я надрукавала гэтую кніжку, першую, потым я ўжо пачала друкаваць все астатнія. Цяпер у мяне іх 5, 6-я ўжо на сыходзе. Я ўжо яе набрала на камп'ютары, застаецца здаць выдавецтва. Што вы можаце пачытаць? Люблю бярозак, светлыя абліччы. Люблю і елак, малахіт густы. Пейзаж мне змалку, родны і прывычны. Дыванам луг, букетамі кусты, ды захапляцца я не перастану. Душа спявае, радасцю трымціць. Мне родны край, любую гоіць рану. Мне родны край, спатоленне ў жыцці. Як вы сябе адчуваеце, калі вы выходзіце на аўдыторыю, вы чытаеце свае вершы? Перад школьнікамі я адчуваю вельмі вялікую адказнасць. Я хачу, каб яны не проста адседзелі, бо іх настаўніца прывяла, а я хачу, каб яны нешта вынеслі з гэта і з сустрэчы. І мяне вельмі радуе, калі яны мне задаюць пытанні. Прычым такія пытанні даволі глыбокія, сур'ёзныя. Я вельмі добра ведаю Тамару Пятровну Бунта, мы з ёй не раз сустракаліся, і аднойчы яна мяне запрасіла на пасяджэнне клуба «Спадарыня». Вот мы з вами там бачыліся, і я ведаю, што вы актыўна наведваеце гэты клуб «Спадарыня». Так. Вот як вам гэты клуб, што вам там падабаецца, чым вы там займаецеся? Там збіраюцца творчыя жанчыны, в асноўным паэтэсы, але прыходзяць і іншыя, хто спявае, ці хто іграе, скажам, на гітары. І мы чытаем свае творы. На кожнае пасяджэнне даецца пэўная тэма. Вось, і я асабіста стараюся заўсёды чытаць, ну, там 2-3 вершы, именно на тую тэму, якая была замоўлена. І гэта цікава, таму што тэма адна, а людзі чытаюць вершы, і яны вельмі розныя. Мы абменьваемся, выходзіць сваім вопытам. Я яшчэ наведаю клуб «Акорд». Залеская Тамара Георгіевна вядзе. Там літаратурна-музычны. Мне там цікава, потому што гэта аднадумцы. І ўзровень высокі. Заўсёды запрашаюць тых, хто піша, ну, прафесійна. А якое самае любімае месца на вашай радзіме? Вось, хоць вы не так часта, можа быць, бываеце, але вот куды вам хочацца прыехаць заўсёды і пабыць на якім месцы на вашай радзіме? Калі я прыязджаю ў сваю вёску, мне абавязкова трэба схадзіць на раку. Вось гэта... І вершаў многа пра раку мяне ёсць. Гэта маё месца такое любімае. Раней лугі былі, цяпер, конечно, уже няма таго. А якія песні, вы сказалі, вы спявалі, вашы землячкі спявалі, а вось для вас якая любімая вот з таго часу песня? Народная вы маеце на вас з дзяцінства. Ёсць такая песня «Зялёная вішня з-пад кораня выйшла». Ведаю. У чым вы бачыце жаночае шчасце? Усяму радуюся. Вот я зараз тут знаходжуся, я бачу вакол сябе прыгажосць, і я радуюся гэтаму. Я выходжу з дому, я бачу дрэвы, я бачу кветкі, я радуюся. Жаночае
Конечно, детки, у меня 2 деток, 2 дочки и внуки. Это таксама шчасце. У мяне цудоўны муж быў, творчы чалавек, дарэчы, ён і вершы пісаў, ён быў мастак, жывапісец, разьбой па дрэву займаўся. Многа ікон у храмах Беларусі. Дзякую вам за гутарку. І нагадаю нашим тэлегледачам, што сённяшняй маёй суразмоўцай была педагог, пісьменніца Ольга Шпакевіч. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.